Закрывали на месяц, открыли праз 3 тыдні. Урад Літвы вырашыў адкрыць мяжу з Беларуссю раней, чым планавалася. Сёння ўначы аднавіўся рух у пунктах пропуску Шальчынінкай, Беняконі і Медзянінкай, Каменны Лог. Тым працягне Ірына Дорофейчук. У абодва бакі едуць пераважна аўты з беларускай і літоўскай рэгістрацыяй. Перадае з пункту пропуску Медзянінкай наша журналістка Ганна Русінова. Сустракаюцца таксама машыны на расійскіх і казахскіх нумарах. Вялізных чэргаў пакуль не назіраецца. Хоць шмат хто з кіроўцаў фураў адзначаюць, што перакрытая мяжа стварыла вялізныя перашкоды людзям. Паводле прэзідэнта асацыяцыі Ленава Эрландаса Мікенаса, на беларускім баку літоўскія цяжкавікі сутыкаюцца з праблемамі пры афармленні, нягледзячы на адкрыты ўезд. Среди грузовых автомобилей из Беларуси мы пока что не фиксировали наших перебежчиков, чтобы возвращались в Литву. То есть и в основном это грузовые с калининградским транзитом. Паводле сайту памежнага камітэту з беларускага боку на пасажырскіх пераходах чэргаў няма. А на двух адкрытых на літоўскай мяжы пунктах станам на 18-ю гадзіну выезду чакаюць агулам каля 900 фураў. Літоўскі бок цалкам закрыў мяжу напрыканцы кастрычніка ў звязку з пагрозаю для грамадзянскай авіяцыі, якую стваралі метэазонды з кантрабандаю з боку Беларусі. Пасля закрыцця мяжы Лукашенко ўвёў абмежаванні для літоўскіх грузаперавознікаў і заблакаваў на платных стаянках больш за 1300 цяжкавікоў. Время ожидания. Очень много было ожидания. Днямі ў Літве зладзілі маштабную аперацыю для перадухілення кантрабанды, а напярэдадні адбыліся тэхнічныя перамовы памежнікаў дзвюх краінаў. Літоўскія чыноўнікі сцвярджаюць, што закрыццё мяжы дало станоўчыя вынікі. Колькасць метэазондаў з кантрабандай і спробаў незаконнага мінання мяжы зменшылася. Віленскі аэрапорт апошні раз прыпыняў працу 8 лістапада. Пасажырскія перавознікі ўжо аднаўляюць рэгулярныя рэйсы за мяжу. Гэтак Менск-Транс вярнуў 5 штодзённых рэйсаў у Літву і 1 у Латвію. Прадае квіткі і літоўскі Еўралайнс. Калі вы плануеце паездку, памятайце, што везці ў Літву алкаголь і цыгарэты забаронена, а ежа можна ўзяць толькі ў дарогу. Падрабязней правілы ўвозу лепш спраўдзіць у інтэрнэце. Ірына Дорофейчук, Белсат. Лукашенко памілаваў каталіцкіх святароў Генрыха Акалатовіча і Анджэя Юхневіча. Абодва ксяндзы цяпер ужо былыя палітвязні, прысуджаныя да драконаўскіх тэрмінаў на волі. Дзяржаўная інфармацыйная кампанія «Белта» ў публікацыі з гэтай нагоды заявіла, што рашэнне аб вызваленні святароў прынятае з улікам інтэнсіфікацыі кантактаў з Ватыканам, а таксама, цытата, «прынцыпаў добрай волі і міласэрнасці». Што вядома пра асобы ксяндзоў у матэрыяле Ірыны Юр'евай? Першыя фотаздымкі Генрыха Акалатовіча і Анджэя Юхневіча на волі. У канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі падзякавалі за гэта, перш за ўсё, спецыяльнаму пасланніку папы рымскага кардыналу Кляудыя Гуджыротці, які ў кастрычніку наведаў Беларусь і сустрэўся з Лукашэнкам. Очень рад, что вы вспомнили Беларусь и вам понравилась Беларусь. Імаверна, абодва ксяндзы цяпер застаюцца ў Беларусі, бо публічнай інфармацыі пра іх прымусовы вываз з краіны, як у выпадку з шэрагам іншых вызваленых палітвязняў, не было. Гэта не значыць, што яны будуць далей працягваць жыць у Беларусі. Магчыма, адзін з іх ці абодва яны выйдуць на рэабілітацыю за мяжу, можа там застануцца. Мы не можам з пэўнасцю сцвярджаць, які будзе іх лёс цяпер у Беларусі, ці будзе на іх ціск аказвацца, ці будуць умовы знаходжання на волі дастаткова адпаведныя іх узросту, іх прафесіі і гэтак далей. 65-гадовы ксёндз Генрых Акалатовіч быў пробышчам касцёлу святога Юзафа ў Валожыне. У савецкія часы ён дапамагаў адраджаць каталіцкі касцёл у рэгіёнах Беларусі. А ў адным з матэрыялаў у дзяржаўных медыя падкрэслівалася, што Генрых Акалатовіч размаўляе па-беларуску не толькі ў парафіі, але і ў дома. Ксяндза затрымалі ў лістападзе 2023 года. На той момант Генрых Акалатовіч ужо меў сур'ёзныя праблемы са здароўем. Перанёс інфаркт, а праз анкалагічнае захворванне яму выдалілі страўнік. Святара абвінавацілі ў здрадзе дзяржаве, а менавіта ў шпіянажы на карысць Польшчы і Ватыкану. Шкоду ж ад гэтага пракуратура ацаніла на 1 мільён еўраў. У выніку летась суд прызначыў ксяндзу 11 гадоў зняволення.
Ксёндз Анджэй Юхневіч служыў у Шуміліне, быў пробышчам рымска-каталіцкай парафіі санктуарыю Божай Маці Фатымскай. Вядома, што ён публічна падтрымліваў Украіну пасля пачатку паўнамаштабнай расійскай агрэсіі, ведаючы ўсе звязаныя з гэтым рызыкі. Анджэя Юхневіча затрымалі летась у траўні і неаднойчы каралі сотнямі за несанкцыянаваны пікет, па факце ж за размяшчэнне украінскага сцяга ў садсетках. А пасля распачалі крымінальную справу. Паводле праваабаронцаў яму інкрымінавалі 3 артыкулы, за якія суд налічыў 13 гадоў калоніі. Агулам з 2020 года, паводле хрысціянскай візіі, пад рэпрэсію ў Беларусі трапілі 35 ксяндзоў. Ірына Юрова, Белсат. Галоўную ролю ў вызваленні ксяндзоў згуляў візіт прадстаўніка Ватыкану Клаўдзіо Гуджэроці ў Менск. Таксама да гэтага працэсу спрычыніліся іншыя падзеі апошняга часу, лічыць палітычны аналітык Андрэй Ягораў. Я думаю, что контекст задаецца таксама іншымі рэчамі і перамовамі са Злучанымі Штатамі і узнаўленнем пэўных стасункаў з Польшчай па лініі адкрыцця памежных пераходаў. То бок мы бачым трошкі іншую дынаміку палітычную вакол Беларусі, якую мы назіраем апошнія паўгады. Тым часам на стале перамоў між Беларусю і Польшчаю з'явілася яшчэ адна карта. Польша патрабуе выдачы 2 грамадзянаў Украіны, падазраваных у дыверсіях на чыгунцы на замову расійскіх спецслужбаў. 16 лістапада была пашкоджаная чыгуначная лінія, што вядзе ва Ўкраіну, пасля чаго падазраваныя ўцяклі на тэрыторыю Беларусі. Пры гэтым сёння Лукашенка анансаваў сустрэчу паводле яшчэ аднаго перамоўнага трэку амерыканскага. Паводле гэтак званага кіраўніка Беларусі перамовы з дэлегацыяй з Белага дому маюць адбыцца на пачатку снежня. Ягораў кажа, што бакі маюць абмеркаваць чарговае вызваленне палітвязняў, але рамкавай тэмай перамоваў будзе мірнае пагадненне між Расіяй і Украінай, а таксама пасярэдніцтва Лукашэнкі ў гэтым пытанні. Гэта, власна, пытанне мы яшчэ абмяркуем у нашай студыі Белсат. Абавязкова далучайцеся. Александр Фрыдман будзе нашым госцем. Ну а цяпер яшчэ адна тэма. У аб'ектыве 3-4 лістапада. Міжнародны дзень непалення і прафілактыкі анкалагічных захворванняў. Фокус змясціўся з традыцыйных цыгарэт на вейпы. А так званыя парламентары дапрацоўваюць законапраект, які манаполізуе рынок электронных сістэмаў палення. Працягне тэму Юлія Цяльпук. Гэты чацвер мог стаць вашым першым днём без удыхання дыму ці пары. Да міжнароднага дня без палення прадстаўніцы сістэмы аховы здароўя падрыхтавалі статыстыку. Большая часть потребления приходится на возраст от 18 до 29 лет. Именно вот этих новых продуктов, которыми являются электронные системы курения. Згодна з прагнозамі аналітычнай агенцыі Статыста, сёлетні даход ад цыгарэт у Беларусі складзе $910 мільёнаў. Прагназаваны даход рынку электронных сістэмаў палення ў 22 разы меншы. Але факт, что вейпы забирают частку маржи у цыгарет. Перестали получать сверхприбыли и сверхвыгоду от продажи сигарет и перешли на продажу вейпов. На цыгаретах зарабляюць найбліжэйшыя да Лукашэнкі бізнесоўцы. Сярод іх тытунёвы барон Алексей Алексін, які ў апошні месяц губляе даходы ад кантрабанды цыгарет. Літва палюе на цыгареты ў метэазондах і закрыла свае памежныя пераходы. Магчыма, бізнесовец кампенсуе страты за кошт электронных сістэмаў палення. Цяпер іх завозяць, сертыфікуюць і прадаюць юрасобы і прадпрымальнікі, плюс каля 26 тысяч кантрафактных прыладаў штогод прадаецца праз інтэрнэт. Нікатынавы законапраект Палаты прадстаўнікоў можа выцесніць з рынку, прынамсі, прадпрымальнікаў. Основные моменты, которые будут в законопроекте, это, конечно, то, что ответственность будет только у юридических лиц. О том, что будет проходить обязательно все данные системы, это акцизы. Да? О том, что регулирование будет со стороны государства. Толькі асобным кампаніям дзяржава дасць ліцэнзію і права на імпарт, аптовы і раздробны гандаль электроннымі сістэмамі палення і вадкасцямі да іх. Пакуль што ліцэнзію мае толькі «Энерго-Ойл» спадара Алексіна. Дзяржава гэта Алексін, Тапузідзі, Зайцаў, усе гэта тытунёвыя бароны. Лукашенко сказаў: «Вось, рабіце там петушкоў, нейкія цісточкі, фальклорныя тавары, гэта ваш бізнес. А там, дзе можна робіць грошы,
Мы сами этим стараемся. Законопроект таксама абмяжуе рэкламу і продаж онлайн. Міліцыя і прапаганда акцэнтуюць увагу на парушэннях у прадпрымальніцкіх вейп-шопах. Установлен запрет на реализацию табачных изделий и электронных систем курения лицам моложе 18 лет. Нами выявлено 90 недобросовестных продавцов, которые пренебрегли этой нормой. 2 гады таму пасля ўвядзення сертыфікацыі на рынку электроннага палення бенефіцыярам стала сетка табакерак Алексея Алексина. Паводле Марх, такія самыя парушэнні ёсць і там. Новы законапраект рыхтуюць да першага чытання ў палаце прадстаўнікоў. Просьбы людзей не манапалізаваць рынак, якія гучалі падчас чэрвеньскага грамадскага абмеркавання, дзяржава праігнаравала. Юлія Цяльпук, Белсат. Беларускія вытворцы туалетнай паперы і запалак просяць урад абмежаваць імпарт ад канкурэнтаў з-за мяжы. Канцэрн лясной, дрэваапрацоўчай і цэлюлозна-папяровай прамысловасці «Белляс-папера Прам» прапановвае ўвесці дзяржаўнае ліцэнзаванне на гэтыя тавары. «Белляс-папер Прам» абгрунтоўвае сваю прапанову неабходнасцю падтрымаць айчынных вытворцаў папяровых вырабаў і запалак. Апошні, дарэчы, вырабляе адзінае на дадзены момант прадпрыемства «Барысаў дрэў». Рашэнне аб выдачы або нявыдачы ліцэнзіі замежнаму вытворцу паперы і запалак паводле канцэрну таксама мусіць залежаць ад дзяржаўнага канцэрну. Сёння ў Брусэлі прайшло чарговае паседжанне Рады замежных справаў Еўразвязу. У цэнтры ўвагі, як заўсёды, расійская вайна супраць Украіны, новы пакет санкцый, ужо 20-й, ваеннае і фінансавае падтрыманне Кіеву, а таксама пытанні бяспекі на ўсходнім флангу ЕЗ. На афіцыйным парадку дня асобным пунктам пазначылі інфармацыю аб гібрыдных атаках з тэрыторыі Беларусі на краіны-чальцы Еўразвязу. З падрабязнасцямі наш корэспандэнт Алесь Іліч. Кіраўнік еўрапейскай дыпламатыі Кая Калас перад паседжаннем заявіла, што Еўразвяз вітае любыя рэальныя намаганні дзеля заканчэння вайны. Але любы мірны план павінен абавязкова ўлічваць пазіцыю Украіны і самой Еўропы. Яна падкрэсліла, што ў гэтай вайне ёсць краіна-агрэсар і ёсць краіна-ахвяра. А апошнія расійскія дзеянні – гэта новыя удары па школах, бальніцах і жылых кварталах. Паводле Калас, 93% расійскіх удараў прыпадаюць на цывільную інфраструктуру. Каб любы план працаваў, з ім павінны пагадзіцца і украінцы, і еўрапейцы, адзначыла яна. Падчас паседжання польскі бок інфармаваў калегаў пра нядаўні інцыдэнт на чыгунцы пад Беластокам. Следчыя ўстанавілі, што былі закладзеныя 3 выбуховыя зарады. 2 спрацавалі, 3 часткова. Паводле кіраўніка МЗС Радослава Сікорскага, мэтай дыверсіі было стварэнне ўмоваў для сыходу хуткаснага цягніка з рэек, што магло прывесці да вялікай трагедыі. Польшча адкрыта кажа пра беларускі след. Усё гэта было зроблена на высокім схіле, на павароце. Хуткасныя цягнікі маглі б сарвацца з гэтага схілу і забіць многіх людзей. І мы ведаем, што дыверсанты прыехалі з Беларусі і ўцяклі ў Беларусь. І мы ведаем, які статус мае Беларусь. Адзін з выканаўцаў ужо быў асуджаны ва ўкраінскім судзе за дыверсію ад імя Расіі. Мы ведаем іхныя асобы і ведаем, хто загадаў ім гэта зрабіць і заплаціў. Яны былі агентамі расійскай дзяржавы. Пытанне бяспекі ўздымала сёння Літва. Афіцыйна Вільна адзначае, што паводзіны Менску апошнія тыдні выглядаюць больш арганізавана і сістэмна. У Літве падкрэсліваюць, гэта ўжо не адзінкавыя выпадкі, а тэндэнцыя, якая закранае ўсю агульную бяспеку Еўразвязу. Калі стрыманне не працуе, калі мы недастаткова моцна адказваем, мы бачым, што дыктатуры бяруць чарговую злачынную дзейнасць, інструменталізуюць яе, ператвараюць у зброю і выкарыстоўваюць супраць нас. Цяпер гэта кантрабандныя аперацыі, кантрабандныя паветраныя шары, якія ўмешваюцца ў працу нашай грамадзянскай авіяцыі, парушаюць расклады палётаў і наносяць нам мільённыя страты. Разам з тым высветлілася, што далёка не ўсе краіны Еўрапейскага звязу маюць поўнае ўяўленне пра абставіны гібрыдных атак. Кіраўнік МЗС Вугоршчыны, напрыклад, у эксклюзіўным каментары Белсату сказаў наступнае. Что я могу сказать у прынцыпе? Парушэнне паветранай прасторы суверэннай краіны недапушчальнае, але я не ведаю падрабязнасцяў гэтых пытанняў. І ўсё ж Украіна застаецца ў цэнтры ўвагі. Паводле афіцыйных звестак, агульны аб'ём ваеннай дапамогі ад краін ЕЗ і інстытутаў Еўразвязу на сёння ўжо дасягнуў 66 мільярдаў еўро. Сёння тут, у Палацы Еўропы, зноў падкрэслілі, што ўсе даходы ад замарожаных расійскіх актываў будуць выкарыстоўвацца на пакрыццё крэдытаў Украіны і падтрыманне яе абаронных патрэбаў. Алесь Іліч, Белсат.
Вяртаемся ў Беларусь на шасці кажаноў у адным з жылых раёнаў Берасця. Мясцовая жыхарка зняла дзясяткі гэтых жывёлаў і выклала ў сацыяльныя сеткі. Частка жывёл была нерухомая. У каментарах мяркуюць, што яны аказаліся звонку падчас падрыхтоўкі да зімоўкі, але асноўная прычына нашэсця, імаверна, крыецца ў блізкасці жылых дамоў да берасцейскай крэпасці. Менавіта форты абарончага комплексу сталі асноўным месцам зімавання жывёлінаў. Апынуцца на вуліцы ў гэты час для кажаноў надзвычай небяспечна. Калі іх патурбаваць увосень або ўзімку, яны могуць загінуць праз недахоп ежы. У краіне жыве 19 відаў кажаноў, 8 з іх у чырвонай кнізе. Іхны адлоў без дазволу Міністэрства аховы прыроды караецца штрафамі. Самастойна лавіць або пераносіць кажаноў не рэкамендуецца. Да навінаў спорту. У магілёўскім футбольным клубе «Днепр» гучныя звальненні. Клуб адхіліў ад працы галоўнага трэнера Яўгена Капава, ягонага сына, капітана каманды «Красіміра». Рашэнне было прынятае пасля нечаканай паразы магілёўскага клубу ад аўтсайдера чэмпіянату першай лігі «Воршы». Аднак асноўным каталізатарам звальнення сталі паводзіны футбалістаў і трэнерскага штабу «Дняпра» пасля гэтага матчу. Падрабязней у нашым наступным матэрыяле. Менавіта так урачыстым калідорам віталі гульцы Дняпра новага галоўнага трэнера Яўгена Капава, дарэчы, выхаванца клубу. Але было гэта летась, у сярэдзіне верасня, калі дружына ўжо развіталася з былым коучам Олегам Радушкам. Капаў на сваёй пасадзе пратрымаўся крыху больш за 2 месяцы. Кадравыя рашэнні кіраўніцтва Дняпра прыняло пасля матчу 33-го тура першай лігі. Тады магілёўцы саступілі ў Воршы 0-2. Але справа аказалася не толькі ў ліку. Каманда, не даўшы рады з эмоцыямі, адразу сышла ў распранальную, праігнараваўшы сваіх заўзятараў. Пасля гульні з Воршай прайшоў час, эмоцыі сцішыліся. Мы прагулялі і павялі сябе няправільна. Каманда павінна была падысці да сваіх заўзятараў. Хачу папрасіць прабачэння ад сябе і нашых футбалістаў. Паводзіны былі непрымальныя. Гэта мая памылка як трэнера, бо трэба вучыць не толькі футболу, але і каштоўнасцям клуба. У выніку Капава звольнілі нават пасля таго, як ён у якасці галоўнага трэнера за некалькі тураў да фінішу рэгуляркі вывеў Дняпро ў найвышэйшую лігу першынства Беларусі. Яму нібыта паабяцалі іншую пасаду ў клубе. Пасля разрыву з галоўным трэнерам пад адхіленне трапіў і капітан каманды, ягоны сын Красімір. Ён таксама звярнуўся да заўзятараў. Хачу прынесці прабачэнні ад сябе і каманды за тое, што мы не падышлі пасля фінальнага свістка да трыбунаў. На жаль, не справіліся з эмоцыямі. У чацвер мяне выклікалі ў офіс, і клуб прыняў рашэнне, што нам будзе лепш расстацца і пайсці рознымі дарогамі. Дзякуй за 6 сезонаў у Дняпры. Спадзяюся, каманда будзе расці і рухацца наперад. Нягледзячы на ўнутраны крызіс, Дняпро ўжо гарантаваў сабе вяртанне ў эліту беларускага футболу. Клуб завершыць сёлетні сезон на другім месцы, незалежна ад выніку апошняга туру супраць каманды БТ-2. Рыхтаваць да якога каманду будзе Дзяніс Образаў. Павел Аленікаў, Андрэй Сульжыц, Белсат. І гэта быў апошні матэрыял у аб'ектыве. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах, і ўжо праз момант пачынаем студыю «Белсат», якую мы правядзем разам з Анастасіяй Русецкай. Вітаю, спадарства. Межы з Польшай і Літвой адкрытыя. Лукашенка вызваляе каталіцкіх святароў і чакае візіта амерыканскай дэлегацыі. Выглядае, што назіраем мяккі перазапуск стасункаў. Абмяркуем гэта праз імгненне з Александром Фрыдманам. Шчыра запрашаем спадарства ў студыю «Белсат». Ну і, канешне, спадарства, у гэты дзень, як і ўва ўсе папярэднія нашы жывыя эфіры, прапануем вам удзельнічаць у нашым ананімным пытанні. Сёння мы пытаемся ў вас, чаму Лукашенка вызваліў святароў каталіцкіх. Варыянты адказу могуць быць розныя. Вы можаце у тым ліку прагаласаваць за варыянт адказу, бо ён сапраўды гэта можа, з павагі да папы рымскага, альбо таксама, ведаем, што гэтыя сувязі
сувязі Александр Лукашенко выкарыстоўвае у тым ліку для лабіявання інтарэсаў Менску на міжнароднай арэне і, канешне ж, перадусім у Еўропе, якая наклала вялікую колькасць эканамічных абмежаванняў на Менск, а Ватыкан у гэтым выпадку можа паспрыяць лабіванню гэтых інтарэсаў. Ну і яшчэ адзін варыянт адказаў. Ну, можаце пісаць таксама вы, прапаноўваючы свае варыянты, у чым жа ж палягае гэтая угода паміж Ватыканам і Александром Лукашенко. Ну а пакуль да першай тэмы. Літва адкрыла 2 пункты пропуску на мяжы з Беларусю. Гэта адбылося датэрмінова, бо памежныя пераходы згодна з пачатковай пастановай літоўскага ўраду мусілі заставацца закрытымі прынамсі да 30 лістапада. Пункты пропуску Бенеконі, Шальчынінкай і Каменны Лог Медзінінкай адкрыліся сёння о 1 гадзіне ночы менскага часу. Беларуская МЗС на гэта заявіла, што Літва праяўляе, цытата, грэбаванне сваімі міжнародна-прававымі абавязаннямі. Маўляў, пастановы аб закрыцці і адкрыцці межаў прымаюцца ў аднабаковым парадку і з парушэннямі працэдураў. У сувязі з гэтым застаецца актуальнаю прапанова беларускага боку аб правядзенні кансультацыяў на ўзроўні міністэрстваў замежных справаў дзвюх краінаў для выпрацоўвання устойлівага рашэння ў пытанні функцыянавання пунктаў пропуску на беларуска-літоўскай мяжы і перадухіленні падобных сітуацыяў у будучыні. Нам, Рэспубліцы Беларусь і Літоўскай Рэспубліцы, патрэбная мяжа, якая не раздзяляе, а аб'ядноўвае народы. Мы заходзім з гэтага. Усё залежыць ад уладаў Літвы. Сёння на межах Беларусі з еўразвязам функцыянуюць 7 пунктаў пропуску. 4 на мяжы з Польшчаю, 2 з Літвой і 1 з Латвіяй. Абмяркуем гэтую ды іншыя тэмы з палітычным аналітыкам Александром Фрыдманам, які ўжо цяпер з намі на сувязі. Спадар Александр, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Спадар Александр, Міністэрства замежных справаў кажа пра тое, што Літва парушае міжнародна-прававыя абавязкі і калі закрывае, і калі адкрывае мяжу, бо меліся быць 5 дзён, перад якімі трэба было папярэдзіць суседа. У той жа час кажа пра тое, што рызыка закрыцця межаў з Літвой захоўваецца і настойвае на тым, што захоўваюцца таксама падставы для правядзення кансультацыяў на ўзроўні міністэрстваў. Для чаго гэтыя кансультацыі Міністэрства замежных справаў Беларусі, што яны хочуць дамагчыся? Яны хочуць відавочна дамагчыся нармалізацыі стасункаў, яны жадаюць, каб іх прызналі ў якасці партнёра для размоў, яны проста жадаюць павысіць свой узровень. Так што Літва, як мы бачым, падыходзіць, дарэчы, як і Польша, падыходзіць тут да гэтага вельмі асцярожна, і яны, камунікацыя, якая ідзе з беларускім бокам, якая ўвогуле ідзе, яна на такім мінімальным узроўні, то бок яна ідзе, калі ўжо няма іншых магчымасцяў. Ну а лукашэнкаўскі бок, відавочна, хоча таго, каб гэтай камунікацыі было больш, ён хоча прызнання, вось, ён хоча грунтоўнага паляпшэння стасункаў на дадзены момант без таго, што там будуць нейкія палітычныя змены ў Беларусі. Яны проста жадаюць таго, каб Літва прызнала статус-кво і камунікавала з беларускімі ўладамі, дарэчы, як і Польшча, на тым узроўні, як гэта было да 2020 года. Але ж гэта немагчыма. У прынцыпе, у сённяшняй сітуацыі магчымы розныя рэчы, але відавочна пакуль з боку Польшчы і з боку Літвы гэта не пажадана. Бок яны не адмаўляюцца цалкам ад камунікацыі, нават зараз і тон літоўскі і польскі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі стаў трошкі лагодны. І вось тыя меры, на якія пайшлі абедзве краіны, і з боку Польшчы адчынення пагранпераходаў, і з Літвы тое, што яны ўсё ж такі датэрмінова вырашылі адчыніць мяжу, гэта такія крокі пэўныя ў напрамку беларускіх уладаў. То бок месседж, які ідзе, ён досыць зразумелы. Калі беларускія ўлады жадаюць прадэманстраваць сваё памкненне да эскалацыі, дык не трэба гэта рабіць, вось як МЗС беларускі прапанаваў нейкімі камісіямі, размовамі і іншае. Гэта ўсё добра, але хай будуць не размовы, а канкрэтныя справы. Калі будуць адпаведныя крокі з беларускага боку, напрыклад, у дачыненні да Літвы, што спыніцца канчаткова гэтая гісторыя з метэазондамі, не будзе гэтых
перашходаў, не будзе новых міграцыйных крызісаў. Калі вось гэтая добрая воля будзе прадэманстравана з беларускага боку, ну я думаю, што тады можна чакаць і дадатковых крокаў і з боку Літвы, і з боку Польшчы. Што да канкрэтных справаў, то таксама мы маем заяву Асацыяцыі перавознікаў Ленава, асацыяцыя літоўская. Яны кажуць пра тое, што грузавікі дагэтуль не могуць з Беларусі в'ехаць у Літву, і сведчаць пра тое, што перашкодай з'яўляецца ў гэтым пытанні менавіта беларускі бок. У той жа час прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругініене кажа пра тое, што стаўленне Менску, афіцыйнага Менску да Літвы нельга назваць добрасуседскім. То бок усё ж такі, як гэтая камунікацыя будзе выбудоўвацца, прынамсі, ў бліжэйшы час? Я думаю, што будзе выбудоўвацца вельмі цяжка, бо у гэтых краінаў няма даверу адзін да аднаго. Калі няма даверу, то ісці насустрач, не рабіць там нейкія сумесныя праекты, дамаўляцца, гэта вельмі цяжка. Так што пакуль гаворка ідзе галоўным чынам пра тое, каб увогуле усталявалася гэтая атмасфера даверу, каб беларускі бок, як падкрэсліла прэм'ер-міністр Літвы, каб ён сваё памкненне да добрасуседства, якое ў Мінску дэкларуюць і дэкларуюць сістэматычна, каб гэтае памкненне матэрыялізавалася ў канкрэтныя справы. Ну, зараз гэтая гісторыя з літоўскімі фурамі. Патрабаванні Польшчы, яны таксама вядомыя, каб былі вызваленыя людзі, Анджэй Пачобут і палітзняволеныя, звязаныя з Польшчай, альбо палітзняволеныя польскага паходжання. Так што гэтыя ўсё патрабаванні, ўсе вядомыя. Лукашенко ўсё ведае. Зараз мяч відавочна на ягоным баку, але ён не спяшаецца. Яму лепш падабаецца там праводзіць нейкія кансультацыі і займацца справай на словах, ці насамрэч займацца справамі. Усё досыць проста. Адбываюцца адпаведныя крокі з беларускага боку, ну і тады, я думаю, можна чакаць новых пазітыўных крокаў у дачыненні да беларускіх уладаў і з боку Літвы, і з боку Польшчы. Лукашенко гэта ведае, а слова і справа за ім. Але наадварот, пакуль што бачым крышку нейкае абвастрэнне паміж Варшавай і Вільняй з Менскам. Да прыкладу, Варшава зараз патрабуе выдаць гэтых двух дыверсантаў, грамадзянаў Украіны, якія здзейснілі дыверсію на польскай чыгункі Варшаве, а Літва тым часам пагражае ўсё ж такі новымі санкцыямі за гэтыя гібридныя атакі. Спадар Александр, на ваш погляд, вось гэты кантэкст і гэтыя справы, як яны могуць паўплываць на далейшае, ну, нейкае пацепленне адносінаў паміж Менскам і з аднаго боку і Вільняй і Варшавай з іншага? Ну, гэта ваяўнічая рыторыка з абедзвюх бакоў, яна ж не новая. Увесь кантэкст апошніх 5 гадоў, і нават больш чым 5 гадоў, ён менавіта такі. Да гэтай рыторыкі прызвычаіліся як у Менску, так і прызвычаіліся ўжо і ў Варшаве, і у Вільні. Таму я думаю, што рыторыка сама па сабе нічога прынцыповага не зменя. Усе бакі ведаюць адзін аднаго. Іншая справа тыя патрабаванні, якія ідуць. Так, тыя патрабаванні, якія высоўвае Польшча, я проста спынюся на двух патрабаваннях. Гэта выдача чалавека, які адказны за забойства польскага памежніка, вядомая гісторыя, ну і зараз гэтыя дыверсанты. Вось. Што тычыцца гэтых выпадкаў, я думаю, што выйсці з іх беларускі бок можа досыць лёгка проста абвесціць, што гэтых людзей на тэрыторыі Беларусі проста няма. Ну, што тычыцца першага выпадка, тут цяжка сказаць, ці сапраўды гэты чалавек усё яшчэ ў Беларусі, ці не быў ён дэпартаваны з Беларусі даўно. А што тычыцца дыверсантаў, я не выключаю, што яны пэўны час знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі, але мне падаецца, я думаю, што іх у Беларусі больш няма. Калі гэта сапраўды расійскія агенты, ды хутчэй за ўсё Расія іх ужо і забрала, а акрамя таго, ну, яны Лукашэнку відавочна не патрэбны. Ён жа разумее, што калі яны на тэрыторыі Беларусі, гэта толькі ускладняе стасункі з Польшчай. А вось далейшае ускладненне стасункаў яму не патрэбна. Так што я думаю, што альбо яны самі ўжо з'ехалі з Беларусі, альбо беларускія ўлады дапамаглі ім з'ехаць.
Калі мы кажам пра тое, што не хоча Лукашенко ісці на нейкае абвастрэнне ў гэтым пытанні, то ці можам мы спадзявацца на тое, што беларускі бок дасць афіцыйную інфармацыю наконт грамадзянаў Украіны, якіх запатрабавала выдаць Польшча? Я думаю, што нейкай сур'ёзнай каштоўнай інфармацыі там не будзе, бо гэта відавочная справа Расійскай Федэрацыі. Польшча, калі ўвогуле нешта прыйдзе з беларускага боку, то яна будзе мець такі хутчэй фармальны характар. Гэта будзе ўзгоднена з Расійскай Федэрацыяй, то бок нейкай сутнаснай, цікавай, важнай для Польшчы інфармацыі. Уже я не кажу пра тое, што кагосьці выдадуць. Я думаю, што нічога гэтага не будзе. Максімум, на які Польшча можа разлічваць, гэта вось такая тыповая спроба забаўтаць сітуацыю, сказаць, ну, добра, вось у вас есть такія асобы, скажыце, якія у вас пытанні, мы можам зрабіць допыт вось для вас, і хай гэтыя людзі адкажуць на пытанні і атрымаеце адказы. Ну, вось нешта ў такім напрамку, то бок тое, што відавочна сэнса не мае. Я думаю, што польскі бок, той же прэм'ер Дональд Туск выдатна разумее, што пра выдачу гэтых людзей зараз гаворка не ідзе, што гэтага не адбудзецца. Калі мы кажам пра міграцыйны крызіс, то мы адразу ўзгадваем, што гэта далёка не першы год, і ўжо цяпер, калі маем другі дзень запар, калі краіны еўразвязу не фіксуюць спробаў незаконнага пераходу мігрантаў з тэрыторыі Беларусі ў еўразвяз, то гэта падзея, на якую звяртаюць увагу медыа. Бо калі, напрыклад, параўнаць цалкам 25 год, то такіх спакойных дзён было толькі 6. 5 з іх былі ў студзені і 1 у сакавіку. Ці, на вашу думку, мы можам сказаць, што все ж такі гэтае пытанне закрытае і на мігранцкім крызісе можна будзе паставіць кропку? Не, я думаю, што яно прынцыпова не закрытае. Пры абвастрэнні адносінаў паміж Беларусю і Польшай альбо Беларусю і Літвой усё можа вярнуцца. Я б хутчэй разглядаў бы вось гэтыя 2 дні як свайго кшталту рэклама з боку Лукашэнкі, дзе ён кажа, вось што ён можа зрабіць, калі з ім дамовіцца, калі з ім размаўляць, а яшчэ лепш выконваць ягоныя умовы, дык на мяжы можа быць сітуацыя вельмі спакойнай. Лукашенко паказвае, што ён у стане кантраляваць, ну гэта і да гэтага было зразумела, ён у стане кантраляваць гэтую мяжу, і калі б з ім дамовіліся, вось такі месадж ад яго ідзе, у вас праблемаў не будзе ўвогуле. Калі будзе нейкае абвастрэнне сітуацыі, я думаю, што адразу мы побачым новых мігрантаў, і, мабыць, іх колькасць будзе ўжо зусім іншай. Так што мне падаецца, што яшчэ зарана казаць пра нейкія сур'ёзныя грунтоўныя змены. Спадар Александр, хацелі б яшчэ закрануць тэму, якую абмяркоўваюць усе сёння і учора вечарам. Гэта план Дональда Трампа. Ужо гэты план атрымаў Уладзімір Зеленскі, ён гэта пацвердзіў. План, як вядома, узгоднены з Расіяй і з'яўляецца вельмі, збольшага непрымальны для афіцыйнага Кіеву па шэрагу прычынаў. І тут, як вы заўважаеце слушна ў сваім тэлеграм-канале, няма ў гэтым плане Трампа ніякіх згадак пра Лукашэнку, хаця ЗША ставілі на Лукашэнку як на асноўнага перамоўшчыка паміж ЗША і Пуціним, як пасярэдніка такога. Чаму? Ну, я пачну, па-першае, увогуле з гэтага плана. Пра гэты план пісалі вельмі шмат, і пра акалічнасці яго стварэння. Дарэчы, інфармацыя вельмі супярэчлівая. Што, дарэчы, амерыканскія візіцёры перадалі Зеленскаму, што стаіць у гэтым плане, вось ніхто, прынамсі, не ведае. Ёсць розная інфармацыя, якая прыходзіць, яна супярэчлівая. Гэты план ніхто не надрукаваным не бачыў, так што тут я вельмі асцярожны у ацэнках. Я не выключаю, што тое, што ў рэшце рэшт атрымаў Зеленскі, адрозніваецца, прычым нават моцна адрозніваецца ад таго, што з'явілася апошнім учора і сёння ў прэсе. І калі вось мы будзем разважаць пра паведамленні прэсы, мы павінны ўлічваць адзін вельмі важны момант. Выглядае так, што галоўнай інфармацыі для сусветных выданняў наконт зместу гэтага плану і таксама наконт удзела Расіі ў стварэнні гэтага плану быў расійскі перамоўшчык Кірыл Дмітрыеў.
Выглядае, што гэта ён гэтую інфармацыю запусціў, і калі гэта насамрэч так, то нічога дзіўнага няма пра той змест, які мы ведома. Фактычна там жа гаворка ідзе пра расійскія патрабаванні. Так што, урэшце рэшт, тое, што будзе абмяркоўвацца у выніку, яно можа істотна адрознівацца ад таго, што на дадзены момант фігуруе ў прэсе, тым больш, што гэты план, тое, як яго падаюць, ён абсалютна непрымальны як для Украіны, так і для еўрапейцаў. Так што, магчыма, будзе абмяркоўвацца ўрэшце-рэшт зусім іншае. Што тычыцца тых, хто ўсё ж такі па інфармацыі, якая зараз ёсць, удзельнічаў у распрацоўцы гэтага плану, то гэта такія краіны, як Турцыя, Катар, былі кансультацыі з Расіяй, з Украінай, а што тычыцца Лукашэнкі, так, яго ён там сапраўды не згадваецца. І нават той чалавек, які прасоўваў гэтую ідэю выкарыстання Лукашэнкі як канала сувязяў з Масквой, менавіта Кіт Келаг, бо Джон Коул, які вёў перамовы з Лукашэнкам, ён жа вёў гэта ў якасці намесніка Кіта Келага, спецпрадстаўніка Трампа па Украіне. Дык вось ён быў абсалютна не ўдзельнічаў у гэтым працэсе, і сапраўды не выглядае, што беларускі канал сувязі Лукашэнкі адыгрываюць тут якую-небудзь сур'ёзную ролю. Што тычыцца ўсяго гэтага кантэкста з планам, я бы падкрэсліў яшчэ цікавую акалічнасць. Мне падаецца невыпадковым, што Лукашенко сёння заявіў пра тое, што кансультацыі з амерыканцамі, калі адбудуцца, дык яны адбудуцца ў наступным месяцы. Выглядае так, што Лукашенко сам вырашыў узяць паўзу і паглядзець, як там будуць розныя планы абмяркоўвацца паміж амерыканцамі і Украінай і Расіяй, і ўжо там можа паспрабаваць вярнуцца ў гэтую гульню, звязаную з мірнымі перамовамі. Пакуль ён у гэтай гульні не ўдзельнічае. Так вы кажаце пра тое, што, магчыма, сустрэча, пра которую сёння ўзгадаў Лукашенко на сустрэчы з кіраўніком сваёй адміністрацыі, з Дмітрыем Крутым, што ў снежні ён чакае перамоваў са Злучанымі Штатамі Амерыкі, і ён сам узяў паўзу і, магчыма, назірае за сітуацыяй вакол Украіны, а мне падаецца, ці можа быць тут чыннік таксама і складанасцяў самога перамоўнага працэсу паміж Беларусіяй і Злучанымі Штатамі Амерыкі, бо візіт Кіта Келага ў Менск быў яшчэ ў чэрвені, і фактычна ад гэтага моманту, можна лічыць, пачаўся зрух у стасунках паміж Менскам і Вашынгтонам. Пасля мелі сустрэчу з Коулам, і вось толькі тыя перамовы, якія з'яўляюцца публічнымі, гэта ўжо паўгода. Можа, гэта сведчыць пра тое, што сам працэс надзвычай складаны, і складаны менавіта ў стасунках амерыканцаў і беларускага боку. Працэс, канешне, складаны, бо магчымасці ў Лукашэнкі весці перамовы з амерыканцамі, пра нешта дамаўляцца, яны абмежаваныя. Бо відавочна, што ягоныя кантакты з амерыканцамі з'яўляюцца часткай стасункаў паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі. І вось мы ж бачым кожны раз, калі нешта адбіраецца на гэтым накірунку расійска-амерыканскім, гэта ўплывае на кантакты са Злучанымі Штатамі. Так што, магчыма, у іх проста на дадзены момант няма канкрэтных дамоўленасцяў, яны не дамовіліся па галоўным пытанням. Ну і я думаю, што Лукашенко ўсё ж такі пакуль сітуацыя такая неўпэўненая і незразумела, як будуць выглядаць урэшце рэшт стасункі паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі ў кантэксце гэтага мірнага плану. Што будзе рабіць Трамп? Будзе ўводзіць новыя санкцыі, і спыніць падтрымку Украіны і іншыя варыянты. Гэта ўсё адкрытыя пытанні. У такіх умовах нейкія прымаць рашэнні, ну гэта досыць складана. Мне падаецца, што Лукашенко для сябе зноў ужо ў які раз вырашыў: давайте лепш не будем тут спяшацца, возьмем нейкую паўзу, паглядзім, а потым можа працягнем альбо не працягнем перамовы з амерыканцамі. Відавочна на дадзены момант, што дамоўленасцяў канкрэтных няма. Былі б дамоўленасці, быў ужо кол у Беларусі, і адбылася адпаведная сустрэча. Ну, ёсць таксама інфармацыя, што Дональд Трамп праз гэты план, у тым ліку, хоча паспрабаваць выцягнуць Расію з ізаляцыі і ўцягнуць яе ў сусветную эканоміку. А як з Лукашэнкам у гэтым выпадку? Дапусцім, гэта праўда.
то вось як з рэжымам у Менску это будзе дзейнічаць? Аўтаматычна як бы Путін проста пацягне Лукашэнку ў Еўропу, ці гэта будзе асобна нейкі трэк? Я думаю, что калі сапраўды нешта падобнае будзе рэалізавана і справа дойдзе да нармалізацыі стасункаў паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі, гэта па-ранейшаму выглядае, дарэчы, вось гэтай нармалізацыі не паміж Злучанымі Штатамі і Расіяй, а ўвогуле нармалізацыя стасункаў паміж Расіяй і іншымі заходнімі краінамі. Усё ж такі не трэба скідваць у Еўропу, яна таксама адыгрывае пэўную ролю. Гэта пакуль выглядае малаверагодна, але калі просто уявіць сябе, што такая нармалізацыя адбылася, ну тады для Лукашэнкі адчыняцца новыя магчымасці. Ён зможа таксама паспрабаваць, прынамсі, істотна палепшыць стасункі са Злучанымі Штатамі і можа нават з еўрапейскімі краінамі. Ну нават у гэтым выпадку, я думаю, Расія будзе вельмі уважліва назіраць за ўсімі гэтымі кантактамі. Бо для Расіі усе кантакты і сувязі паміж краінамі на постсавецкай прасторы са Злучанымі Штатамі, гэта ўсё ўспрымаецца так досыць крытычна, як спробы Злучаных Штатаў не захапіць, а распаўсюдзіць свой уплыў. А Расія разглядае ўсю постсавецкую прастору як зону сваіх прывілегаваных інтарэсаў, дзе заходнім краінам, у тым ліку і Злучаным Штатам, амаль нічога нельга рабіць, ну прынамсі, калі нешта рабіць, дык пад кантролем Расіі. Дзякуем за гэтую размову. Палітычны аналітык Александр Фрыдман быў нашым госцем. А мы да наступнай тэмы. Каталіцкія святары палітвязні Генрых Акалатовіч і Анджэй Юхневіч на волі. Пра гэта паведаміла прэс-служба канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. Таксама апублікаваныя здымкі святароў пасля вызвалення. Імаверна, яны застаюцца ў Беларусі, бо інфармацыі пра выгнанне іх з краіны не было. У прэс-рэлізе адзначылі, што рымска-каталіцкі касцёл у Беларусі вітае ўзмацненне кантактаў з Ватыканам. І вынікам гэтага сталася цытата: «Рашэнне прэзідэнта Рэспублікі Беларусь у знак міласэрнасці і павагі да папы рымскага памілаваць і вызваліць каталіцкіх святароў, якія адбывалі пакаранне ў месцах зняволення». Каталіцкая супольнасць Беларусі, яна фактычна заявіла пра тое, што гэтыя вызваленні сталіся вынікам дамоўленасцяў дыпламатычных паміж рэжымам Лукашэнка і Ватыканам, і што візіт Клаўдзіо Гуджэроці ў кастрычніку згуляў сваю ролю. Хаця я думаю, што кантэкст задаецца таксама іншымі рэчамі і перамовамі са Злучанымі Штатамі і узнаўленнем пэўных стасункаў з Польшай. Анджэй Юхневіч, пробашч каталіцкай парафіі Маці Божай Фатымскай у Шуміліне, што на Віцебшчыне. Ён заставаўся ў зняволенні з траўня 2024 года і быў прысуджаны да 13 гадоў пазбаўлення волі. Генрых Акалатовіч, пробашч парафіі святога Юзафа ў Валожыне, Менская вобласць. Яго затрымалі ў лістападзе 2023 года і прысудзілі да 11 гадоў зняволення. Перш чым пачнем нашу размову з Наталіяй Васілевіч, хацеў бы звярнуць яшчэ вашу увагу на нашае пытанне. Калі хтосьці не прагаласаваў, запрашаю гэта зрабіць. І пытанне сёння стаіць такім чынам. Чаму ж Александр Лукашенко памілаваў гэтых святароў? Ёсць варыянты адказу пра тое, што гэта знак міласэрнасці і павагі да папы. Уласна, так характарызаваў гэтае вызваленне інфармацыйны партал Белта, інфармацыйнае агенцтва. Ватыкан паабяцаў лабіяваць рэжым, ну, напэўна, у Еўропе, на еўрапейскіх пляцоўках 70% тых, хто прагаласаваў, так лічаць. І яшчэ адзін варыянт адказу. Гэта працяг лібералізацыі. Лукашенко лібералізуецца, лукашэнкаўскі рэжым становіцца больш дэмакратычным, вось ён хоча больш цёплых стасункаў з Еўропай і таму выпускае паступова палітвязняў, ну вось і вырашыў у тым ліку выпусціць Генрыха Акалатовіча. Спадарства, Наталія Васілевіч, тэолог хрысціянскай візіі, у нас на відэасувязі мае быць. Спадарня Наталія, добрый вечар. Добрый вечар. Нас. Вітаю. Чуваць мяне, спадзяюся? Так, мы вас чуем. Чаму Лукашенко памілаваў святароў каталіцкіх? Я думаю, што мы да гэтага пытання абавязкова вернемся, але пачаць хацелася б з таго, што цягам дня ці ўдалося атрымаць звесткі,
пра месцазнаходжанне святароў, бо пакуль не было такой інфармацыі, ці што-небудзь з'явілася, ці што-небудзь вядома таксама пра іх стан. Ці з'явіліся такія звесткі? Цяпер мы можам меркаваць толькі паводле тых фотаздымкаў, якія былі апублікаваны і распаўсюджаныя прэс-службай рымска-каталіцкага касцёлу, а таксама у дзяржаўнымі медыямі, і высновы рабіць паводле гэтых фотаздымкаў. Па-першае, яны знаходзяцца ў Менску разам з кіраўніком рымска-каталіцкага касцёлу і з апостальскім нунцыем Ініцыя Чефалія, а таксама бачна па іх калі можна проста параўнаць фотаздымкі, як яны выглядалі да зняволення, як яны выглядаюць цяпер, улічыць таксама, што яны перацярпелі катаванне, асабліва ксёндз Анджэй Юхневіч, які знаходзіўся ў нізкім статусе, і выглядаюць яны, безумоўна, жалю вартымі ў нейкім сэнсе, так і іх стан відавочна вельмі цяжкі, але пры гэтым яны усміхаюцца, і той жа Анджэй Юхневіч усміхаецца на фотаздымках, яны апранутыя ў святарскае адзенне паводле пратаколу, таму я думаю, што на сённяшні дзень гэтыя пакуты для іх скончыліся, яны вельмі радыя быць на волі, але безумоўна, им неабходна прайсці медыцынскія абследаванні для того, каб быць пэўнымі, што з імі сапраўды ўсё ў парадку. Бачна, што фізічны стан цяжкі, але маральны, духоўны стан у іх вельмі добры. Таксама ж трэба ўлічыць, што, ведаеце, іх рыхтавалі да вызвалення, таму пэўна, што нейкі час яны ім і харчаванне нейкае лепшае давалі, і у нейкіх умовах яны больш камфортных знаходзіліся, чым яшчэ 2 тыдні таму. Таксама пастае пытанне, ці змогуць святары працягнуць службу, і хто будзе прымаць гэтае рашэнне, ці гэта могуць быць свецкія ўлады, ці ўсё ж такі касцельныя ўлады. І таксама пастае пытанне калі разглядаць касцёл як інстытуцыю, ці няма ўвогуле забаронаў былым вязням служыць як такой забароны? Такім няма такой забароны, тым больш, што мы ведаем, што абедзве справы былі сфабрыкаваныя, абедзве справы маюць палітычны характар, і таму яны былі несправядліва асуджаныя за тое, што яны святары, за тое, што яны на падставе сваіх хрысціянскіх каштоўнасцяў пэўным чынам выказваліся, пэўным чынам дзеялі ў публічнай прасторы, таксама ў прыватнай прасторы. Таму, безумоўна, нейкіх абмежаванняў не можа быць на тое, каб яны вярнуліся да служэння. Іншае пытанне, ці спатрэбіцца ім асаблівая рэабілітацыя, асаблівая падтрымка. Магчыма, ім сапраўды трэба будзе на нейкі час выехаць за мяжу для того, каб гэтую рэабілітацыю атрымаць. Ці будзе на іх ціск ажыццяўляцца ў Беларусі цяпер. Пасля іх вызвалення мы ведаем, што многія вызваленыя палітвязні сутыкаюцца з такім ціскам, нават такім штодзённым ціскам. Таму я думаю, што мы пабачым ужо ў будучыні, але ніякіх перашкодаў для служэння няма. Я б хацела звярнуць увагу таксама на справу ксёндза Юхневіча, таму што гэта справа, яна сапраўды скандальная у тым плане, што яго абвінавачвалі не паводле палітычных артыкулаў, а паводле артыкулаў, звязаных са злачынствамі супраць сексуальнай недатыкальнасці непаўнагадовых. Хаця спачатку пераслед пачаўся з-за палітыкі, але потым вось гэтыя артыкулы на яго навесілі, і з-за гэтага ён трапіў вось у гэты нізкі статус, асабліва цяжкія умовы у калоніі. Тут трэба адзначыць, што самі ўлады цяпер прызналі, што справа была цалкам сфабрыкаваная, таму што вызвалілі святароў, якія здзейснілі нібыта цяжкія злачынствы супраць дзяржавы. Гэтым самым дзяржава распісалася, рэжым распісаўся ў тым, што уся гэтая гісторыя з сексуальнай недатыкальнасцю, з сексуальнымі злачынствамі гэта фейк. І наколькі мы ведаем, нават касцёльнае, магчыма, не будзе нават праводзіцца касцёльнае даследаванне гэтай справы, паколькі невядома, ці ёсць самі пацярпелыя. Няма пацярпелых, няма фактаў, якія можна расследаваць. Таму тут пытанне важнае тое, што добрае імя і рэпутацыя святара Анджэя Юхневіча былі адноўленыя праз вось гэтае вызваленне.
То бок вы лічыце, спадарня Наталья, што калі б гэтыя падставы аб сексуальнай недатыкальнасці непаўнагадовых пацвердзіліся ў дачыненні да ксяндза Анджэя Юхневіча, то, нягледзячы на дамоўленасці паміж кардыналам Гончаротці і Александром Лукашенко, гэты б чалавек не выйшаў бы ні пры якіх абставінах на свабоду, прынамсі ў бліжэйшы час. Так, і я думаю, што калі б былі прадстаўлены хоць нейкія факты, мінімальныя факты пра тое, што ёсць нейкае хаця б падазрэнне пра тое, што такія злачынствы здзяйсняліся, то Анджэй Юхневіч выбыў бы як асоба з гэтага перамоўнага працэсу, пра яго б гаворкі не ішло пра ягонае вызваленне. Але відавочна, што ніякіх фактаў прадставіць бок рэжыму не мог. Ну і вядома, што у касцёлу, у курыі, як это звычайна бывае, ніхто не звяртаўся са скаргамі на нейкія дзеянні з боку святара Анджэя Юхневіча. У яго вельмі добрая рэпутацыя і сярод святарства, і сярод вернікаў, сярод манаства. Таму да яго пытання не маглі такі ўзнікнуць. І таму мы можам казаць з упэўненасцю, што усе абвінавачванні, якія вылучаліся супраць яго, гэта быў дадатковы ціск для того, каб напужаць яго яшчэ больш, для того, каб стварыць для яго яшчэ горшыя умовы, чым для проста палітычных зняволеных. Таму я думаю, што Ватыкан не стаў бы весці нават перамовы і, так скажем, зашкварыцца, каб вызваляць святара, які сапраўды б здзейсніў падобныя злачынствы. А цяперашняе вызваленне паказвае тое, што ніякіх фактаў не было даказана, ніякіх фактаў, значыць, не было. Таму добрае імя і рэпутацыя ксяндза Анджэя Юхневіча адноўленыя, і гэта вельмі радасна. І, канешне ж, вяртаемся да пытання, чаму палітвязняў святароў каталіцкіх Лукашенко памілаваў, і таксама паўстае пытанне, ці ён не баіцца, што праўда выйдзе на свет, бо мы памятаем, што Генрых Акалатовіч казаў пра тое, што абвінавацілі яго ў здрадзе на карысць Ватыкану і Польшчы, казаў пра тое, што там няма ані слова праўды, гэта ягоная цытата, і з-за кратаў яму ўдавалася перадаваць інфармацыю. Ці вось тут мы не можам казаць пра тое, што і цяпер мы штосьці даведаемся, ці ўсё ж такі будзе цішыня? Бачыце, інфармацыя ўжо выйшла на вонкі. Ужо мы ведаем пра тыя факты, і пра факты ціску, і пра факты змусу да правакацыі супраць і каталіцкіх іерархаў, і дыпламатычных супрацоўнікаў святога пасаду. Але сапраўды можна меркаваць, што ёсць дамоўленасць нейкая, альбо ёсць нейкая падпіска аб неразгалошванні інфармацыі, якая была прынятая у кантэксце гэтага вызвалення. Тым не менш, я думаю, што праўду мы ўсё роўна даведаемся. Праўда выйдзе на вонкі, гэтую праўду схаваць немагчыма, і як бы не хацелі ўлады, яны не могуць гэтую праўду схаваць, таму мы даведаемся гэтую праўду, і калі не з вуснаў саміх святароў, то хаця б з нейкіх ускосных крыніцаў, з нейкіх сведчанняў іншых. Таму я думаю, што мы можам спадзявацца, злачынствы будуць зафіксаваны, і тыя, хто гэты злачынствы здзяйсняў, яны панясуць у свой час пакаранне. Спадарня Наталья, што будзе наступным сведчаннем пацяплення адносінаў паміж Ватыканам і Менскам? Можа, прынамсі, як казаў у тым ліку кардынал, што неабходна было б адкрыць чырвоны касцёл. Вось як вы бачыце гэтую сітуацыю? Ці чырвоны касцёл, хаця прынамсі ў наступным годзе, адкрые свае дзверы для вернікаў? Ведаеце, на мой погляд, ўсё ж такі справа чырвонага касцёла гэта не самая прыярытэтная справа, таму што ўсё ж такі это ўсяго толькі будынак. Няхай сабе сімвалічны, няхай сабе будынак, які належыць вернікам, які быў пабудаваны для того, каб вернікі маглі ім карыстацца. Усё ж пытанне гуманітарнага парадку, гэта пытанне вызвалення іншых палітвязняў, у тым ліку палітвязняў, які знаходзяцца ў асабліва ўразлівых сітуацыях з нагоды свайго здароўя, ці
ці ўзросту, ці сямейнага становішча, то тут важна разумець, што людзі важней за будынкі, людзі важней. Нават калі чырвоны касцёл ніколі не адкрыецца, але палітвязні будуць вызвалены, я думаю, што усе людзі пагодзяцца з тым, што людзі, іх жыцці, іх здароўе, іх годнасць, яна важней за любыя будынкі. Таму і Ватыкан, ён зыходзіць з гэтага, у першую чаргу будзе адстойваць вось гэтыя гуманітарныя прычыны, гуманітарнай падставы для вызвалення людзей. І раней Ватыкан заяўляў і шматразова заяўляў пра тое, што нават святары не з'яўляецца прыярытэтам для вызвалення, паколькі гэта не зусім, скажем так, хрысціянская каштоўнасць, калі свае за сваіх стаяць, а ўсё ж такі больш моцныя павінны стаяць за больш слабых. Гэта значыць, што калі ёсць магчымасць хадайнічаць пра вызваленне ці нейкім чынам дамаўляцца пра вызваленне, то ў першую чаргу гаворка павінна ісці пра людзей, якія знаходзяцца ў найбольш уразлівых умовах, у больш уразлівых сітуацыях жыццёвых. І я думаю, што мы павінны чакаць у бліжэйшы час вызвалення іншай групы палітвязняў. Тут шмат розных пытанняў ёсць, таму што мы бачым, што адкрыта была польская мяжа. Гэта значыць, што цалкам магчыма, што цяпер нейкую групу палітвязняў вывезуць у бок Польшчы, не ў бок Літвы, як гэта было раней. Магчыма, што улады пакуль не могуць пайсці на проста памілаванне такое, каб людзям дазволіць заставацца ў Беларусі, але пэўную частку палітвязняў, групы, асабліва калі гэта будзе гаворка ісці пра групавое вызваленне, іх будуць вывозіць за мяжу. І паколькі Польша цяпер новая магчымасць, я думаю, што будзе цэлы шэраг палітвязняў, якія звязаны з Польшчай, якія менавіта ў гэтай краіне, ім найбольш лагічна будзе апынуцца пасля свайго вызвалення. Хаця, канешне, найбольш лагічна было б жыць дома і быць у сябе на сваёй радзіме, але мы не можам зараз, нам хаця б вызваленне з магчымасцю выехаць, яно выглядае хоць нейкай мінімальнай мерай прыймальнай, калі мы не можам дабіцца сапраўды аднаўлення справядлівасці, вызвалення невінаватых і дазволу ім жыць там, дзе яны хацелі б жыць. Але найперш, канешне, вызвалення невінаватых, што мы ўсе чакаем. Дзякую за гэтую размову. Наталья Васілевіч, тэолог, хрысціянская візія, была з намі на сувязі. І да нашай ужо традыцыйнай рубрыкі «Навіны рэгіёна» у супрацы з БГ Медыя. Пачынаем з Любаншчыны. Працаўнік мясцовага аграпрадпрыемства БВО ананімна паказаў у тык-току жудасную сітуацыю адным са стойлаў для кароў. У пазней выдаленым відэа пазначаная назва прадпрыемства. Яно месціцца ў вёсцы Кузьмічы і займаецца мясамалочнай, жывёлагадоўляй і нават аленегадоўляй. На сайце прадпрыемства пазначана, што на ім вырабляюць натуральную і якасную прадукцыю. Але мяркуючы па відэа, за каровамі там амаль не прыбіраюць. Бруд проста паўсюль, не толькі ў саміх стойлах, але і на выхадзе з хлява і па-за ім. Магілёвец паказаў тык-току бадай самую вялікую гарадскую лужыну, што мне даводзілася бачыць. Яна перакрывае шлях да 3 пад'ездаў дому на вуліцы Габраўскай, 46. І самае іранічнае, што праблемы з ліўнёўкаю пачаліся пасля рамонту дарогі. Или по лужам, или чеши под балконами, чтобы выйти на плитку. В итоге, чтобы просто перейти дорогу, тут всегда эта ливневка постоянная, с ней беда. Ее были сделали. В итоге идешь через арку или через дома туда, чешешь сюда, к другому подъезду. Тут тоже болото. Чешешь. И вон, возле только 3-го подъезда ты переходишь дорогу, чтобы спокойно отправиться вон туда, в магазинчик или в школу, в детский сад. Тут была ливневка, но после всех этих ремонтов тут сделали специальную были. Короче, такая колея была, и вода туда шла в арку.
после ремонтов, как там делали плитку, ну, в арке асфальт положили, это все заделали, и как обычно. Ну, мяркую, што ў гэтым магілёўскім двары ў хуткім часе трэба будзе паркаваць не аўтамабілі, а чоўны, каб пераплываць з аднаго боку вуліцы на іншы бок. Прынамсі, я думаю, што камунальныя службы маюць нейкім чынам все ж таки развязаць гэтую праблему. І мець для гэтага не толькі вёслы. Ну і так, маем, што у некага праблемы з вадою пад домам, а ў некага у доме. Пераносімся на Меншчыну. Жыхар гораду Чэрвень паказаў рудую ваду, што цячэ ў яго з крана. Каментатары пацвярджаюць, што праблема не новая, і вада цямнее не толькі ў хатах, але і, напрыклад, у мясцовай лякарні. Самі чыноўнікі прызнавалі перавышэнне ўзроўню жалеза ў вадзе ў 3 разы. І выбудоўваюць станцыю абезжалезвання. А да красавіка наступнага года плануюць замяніць 13 кіламетраў водаправодных сетак. І абяцаюць, што тады доступ да якаснай вады будзе ва ўсіх чэрвенцаў. Хай будзе вада ўсіх чыстая і здаровая. Мы на гэтым развітваемся з Настай і дзякуем вам за ўвагу і вашыя каментары, а таксама ўпадабанні. Для вас сёння працавалі Анастасія Русецкая і Віталь Бабін. Да новых сустрэчаў на Белсаце. Пакуль.